Летась мазырскія медыкі прынялі 1377 родаў, нарадзіліся 1382 малыя. Кваліфікаваную акушэрска-гінекалагічную дапамогу тут атрымліваюць пацыенткі з усяго палескага рэгіёна. У год беларускай жанчыны з абласнога і раённага бюджэтаў выдзелены сродкі на рамонт установы. Таксама на абнаўленне будуць накіраваныя грошы, заробленыя на областным субботнику. Последний ремонт здания родильного дома проводился в 2004 году. С тех пор прошло уже 20 лет, и все морально устарело. В год белорусской женщины для всех женщин Мозырского района и не только, а для всех жительниц Полесского региона сделан подарок. Выделены средства для проведения текущего ремонта. Учитывая объем проведения ремонтных работ и специфику нашего учреждения, проведение ремонта в присутствии пациентов невозможно. Падчас рамонту дапамога будзе аказвацца ў медыцынскім корпусе дыспансэра на вуліцы Малініна. У будынку для радзільнага аддзялення адвядуць цэлы паверх з аперацыйнай і рэанімацыяй. Будзе арганізаваны асобны ўваход з пандусам і пад'езд для аўтамабіляў хуткай дапамогі. Цяжарных без паталогій будуць прымаць у Мазыры. У складаных выпадках пацыентак накіруюць у абласныя установы аховы здароўя. Падстаў для хвалявання няма. Хоць раддом закрываецца на рамонт, медыкі працягваюць працаваць. Плануецца, што абноўлены мазырскі радзільны дом прыме пацыентак ужо ў лістападзе гэтага года.